$1 000 000 на міліцейскую канферэнц-залу, узмоцнены кантроль даі на святы, вайна ў свеце малпаў, 15-я гадавіна тэракту ў менскім метро, а ў Беларусі неўзабаве сур'ёзна пацяплее. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі, лайк, падпіска, калі бяспечна. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». Яны вярнуліся. Касмічны карабель «Orion Spacecraft» паспяхова прывадніўся ў Ціхім акіяне каля ўзбярэжжа Каліфорніі пасля палёту вакол месяцу. Паводле НАСА прывадненне прайшло ідэальна, як у падручніку. Падчас уваходу ў атмасферу карабель ляцеў з хуткасцю амаль 40 000 км за гадзіну. Было скрайне важна вытрымаць дакладны вугал уваходу ў атмасферу, каб карабель не згарэў разам з экіпажам. Уся фаза спуску заняла каля 13 хвілінаў. They are reviewing some of the timeline parameters and some of the systems. Пасля тармажэння і раскрыцця парашутаў Арыён мякка апусціўся на ваду. Экіпаж у добрай форме. Гэта першы палёт людзей да месяцу з 1972 года. Астранаўты НАСА Рыт Уайзман, Крыстына Коук, Віктор Главер і астранаўт канадскага касмічнага агенцтва Джэрэмі Гансен рэкордна далёка адляцелі ад зямлі, абляцелі месяц і зрабілі здымкі, у тым ліку яго адваротнага боку. Вынікі місіі стануць асновай для будучых экспедыцыяў, у тым ліку новай высадкі чалавека на месяц у межах праграмы «Артэміс». Ну а пакуль касмічныя караблі даследуюць месяц і паспяхова вяртаюцца на зямлю, гомельскія міліцыянты плануюць выдаткаваць больш за $1 000 000 на рэканструкцыю канферэнц-залы ў будынку ўпраўлення ўнутраных справаў гомельскага аблвыканкаму. Абвешчаны адпаведны тэндар. За гэтыя грошы ў будынку УУС абновяць інтэр'ер і усталююць сучасныя аўдыёвізуальныя сістэмы асвятлення і відэаабсталявання. Зала будзе ўладкаваная паводле прынцыпу кінатэатру з новай сцэнай, падлогай, сценамі і столлю. Асобна шукаюць падрадніка для будаўнічых і мантажных працаў. У выніку агульны кошт праекту складзе не менш як $3,5 мільёна. У закупцы ўдакладняюць, што працы будуць аплачваць з уласных сродкаў. Толькі летась на рамонт раённых аддзелаў міліцыі ў Гомельскай вобласці выдаткавалі больш за $1,5 мільёна. У Менскім раёне затрымалі 35-гадовага замежніка, якога падазраюць у распаўсюдзе наркотыкаў. Паводле міліцыянтаў мужчына прыехаў у Беларусь на ўказанне куратара інтэрнэт-наркамаркету. Адкуль менавіта прыехаў, не паведамляюць. Ён распаўсюджваў буйныя партыі забароненых рэчываў праз так званыя закладкі ў лясных масівах Меншчыны. У тайніках знайшлі і канфіскавалі каля кілаграма асабліва небяспечнага псіхатропнага рэчыва мефедрону, сапраўдная эпідэмія, ўжывання якога лютуе цяпер у Расіі. Да таго ж там было каля 350 грамаў гашышу. Узбудзілі крымінальную справу за незаконны абарот наркотыкаў з мэтай збыту. Падазраванаму пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Будзьце пільныя на дарогах. У суботу і нядзелю ўзмоцнены кантроль даі. Асабліва ў месцах правядзення рэлігійных мерапрыемстваў, прысвечаных святкаванню Вялікадня паводле юліянскага календара. Заяўляюць, што нарады ДПС арыентаваныя на аказанне дапамогі ўдзельнікам дарожнага руху і рэгулявання транспартных патокаў. Асаблівую ўвагу звернуць на выяўленне нецвярозых кіроўцаў, а таксама бяспраўнікаў. Узмоцнены кантроль закране таксама матацыклістаў, карыстальнікаў сродкаў персанальнай мабільнасці і веласіпедыстаў. У святочныя дні чакаецца рост трафіку на загарадных дарогах. ДАІ заклікае ўсіх удзельнікаў дарожнага руху быць уважлівымі, выконваць правілы бяспекі і паважаць адзін аднаго. Гэта вам не балонскі працэс. Міністэрствы адукацыі Беларусі і Паўночнай Карэі падпісалі пагадненне, якое прадугледжвае абмен студэнтамі, выкладчыкамі і супольныя адукацыйныя мерапрыемствы. Сёння адпаведны дакумент апублікавалі на нацыянальным прававым інтэрнэт-партале. Бакі заяўляюць, што супраца будзе садзейнічаць умацаванню сувязяў і лепшаму ўзаемапаразуменню паміж народамі. У рамках пагаднення плануюцца розныя віды абмена, у тым ліку акадэмічныя, а таксама ўдзел бакоў у адукацыйных мерапрыемствах. Абяцаюць спрыяць супрацы ў галіне вышэйшай адукацыі і заахвочваць абмен інфармацыяй пра гісторыю і культуру. Нагадаю, напрыканцы сакавіка адбыўся першы афіцыйны візіт Лукашэнкі ў Паўночную Карэю, па выніках якога падпісалі дамову аб сяброўстве і супрацы. Таксама чакаецца адкрыццё амбасады Беларусі ў Пхеньяне да 1 жніўня. Паўночная Карэя застаецца адной з самых закрытых краінаў свету з таталітарнай сістэмай кіравання і масавымі здзекамі з уласных грамадзянаў.
Літоўскія памежнікі ў раёне вёскі Сяновес заўважылі перакіданне пакетаў праз мяжу і выехалі на месца разам з кінолагам. Службовы сабака хутка ўзяў след і вывеў праваахоўнікаў на 27гадовага мясцовага жыхара, які ўжо нёс перакінутыя з Беларусі 9 пакункаў з цыгарэтамі. У пакунках было каля 1300 пачкаў цыгарэтаў. Кошт кантрабанды ацэньваецца амаль у 7000 еўраў. Іронія ў тым, што небарака-кантрабандыст ужо 13 раз трапляецца памежнікам ці паліцыі ў падобных эпізодах. Святлана Ціхановская звярнулася да беларусаў у 15-ю гадавіну тэракту ў менскім метро. Яна назвала 11 красавіка днём памяці і болю, які ўжо 15 гадоў застаецца ў сэрцах беларусаў. Ціхановская падкрэсліла, што гэта былі звычайныя людзі, чые жыцці абарваліся ў адзін момант. Ды згадала салідарнасць беларусаў у той дзень, калі людзі дапамагалі пацярпелым, шукалі родных і падтрымлівалі адно аднаго. Асобна прагучаў тэзісы пра пошукі поўнай праўды пра тую трагедыю. Бо ў грамадстве праз гады застаюцца пытанні, адказ на іх можа даць толькі незалежнае празрыстае расследаванне, якому людзі могуць давяраць. Нагадаю, выбух адбыўся 11 красавіка 2011 года 17:55 на станцыі метро Кастрычніцкая ў Менску. У выніку загінулі 15 чалавек, больш за 400 атрымалі раненні. У тэракце абвінавацілі электрыка Владзіслава Кавалёва і токара Дмітрія Канавалава, якіх пакаралі расстрэлам. У грамадстве ўзнікла шмат пытанняў адносна і самога здарэння і расследавання, ды прысудаў, што дагэтуль застаюцца без адказаў. Выглядае, што арганізавана ваююць не толькі людзі, але і малпы. У джунглях Уганды, у нацыянальным парку Кібале навукоўцы фіксуюць беспрэцэдэнтны канфлікт сярод шымпанзэ, найкрывавейшы за ўсю гісторыю назіранняў. Яшчэ нядаўна вялікая супольнасць Нгога, каля 200 жывёлін, жыла як адзінае цэлае. Групы свабодна змешваліся, разам палявалі і абаранялі тэрыторыю. Але ў 2015 годзе паміж цэнтральнай і заходняй часткамі супольнасці адбыўся раптоўны раскол, які перарос у серыю жорсткіх нападаў. З таго часу вучоныя зафіксавалі як мінімум 28 загінулых, у тым ліку 19 дзіцянят. Паводле даследчыкаў, гэта ўжо не асобныя сутычкі, а працяглая грамадзянская вайна ў свеце прыматаў. Асаблівасць канфлікту ў яго аднабаковым характары. Меншая заходняя група сістэматычна атакуе цэнтральную. Прычыны застаюцца невядомымі, але адна з версіяў — распад сацыяльных сувязяў пасля гібелі ключавых самцоў. Гэты выпадак прымушае вучоных па-новаму зірнуць на прыроду агрэсіі і на чалавечую прыроду. Магчыма, карані войнаў могуць хавацца ў саміх структурах сацыяльных узаемаадносін, а не ў ідэалогіі культурных ці моўных асаблівасцях. Як адзін з вынікаў даследаванняў, клопат пра сацыяльныя сувязі можа спрыяць стрымліванню агрэсіі і гвалту. Сябры, ўжо з панядзелка ў Беларусі пачне цяплець. Паводле сіноптыкаў, надвор'е паступова вернецца да вясновых тэмператур. Заўтра ж на большай частцы краіны чакаюцца кароткачасовыя ападкі, ноччу магчымы мокры снег. Тэмпература ўначы ад -3 да +3, удзень да 12 градусаў цяпла. У панядзелак будзе воблачна з праясненнямі, пераважна без ападкаў, толькі на паўднёвым усходзе магчымыя невялікія дажджы. Уначы яшчэ холадна да -4, а вось удзень пацяплее аж да +15. У аўторак сонейка прагрэе яшчэ больш. Удзень чакайце да +18. Чаго толькі не прыдумаюць, калі раптам вам захацелася пакаштаваць нешта незвычайнае, то зараз прынамсі ў сацыяльных сетках актуальны тренд – чыпсы ў шакаладзе. Без каментара.
На гэтым развітваюся, сябры, шчыра віншую ўсіх, хто будзе святкаваць Вялікдзень у гэтыя дні. Моцы, надзеі і веры вам, усім нам, каб перажыць гэтае ліхалецце і разам прыйсці да лепшай Беларусі. Стаўце лайк, падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе, да пабачэння.